Radio.FM. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо студії. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. Студії для вас працює Дмитрий Лукашук. Гэта сумесны стрим Єврорадіо і Є-прамовы, які ви можете не тільки слухати, але і глядзець праз аккаунты Єврорадіо у соціальних сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Пагадненне аб узаемным прызнанні віз паміж Беларусью і Россией так і не было падпісанае. Хаця нават анансавалася дата канчатковага падпісання гэтай дамовы 13 снежня. 2 гады працавалі над гэтым пагадненнем, 2 гады спрабавалі ўсе пытанні вырашыць і нібыта вырашылі, але так і не падпісалі. Чаму? Мы сёння і пагаворым з гостем маёй студыі. Это директор по доследованиях Центра ИСТ Андрей Елисеев. Добрый день, Андрей. Добрый день, Дмитрий. Андрей, а навошта нам гэтае узаемнае прызнанне віз? Што яно дае? Приблизно 2 гады тому паўстала такая праблема, як транзит праз Беларусь у Россию ці з России ў Беларусь для замежнікаў. Так выйшла, што Россия пачала звяртацца да свайго заканадаўства, якое гаворыць, што для таго, каб замежнік змог патрапіць з Беларусі ў Россию, трэба перасякаць мяжу праз міжнародны пункт пропуска. А такіх на беларуска-расійскім памежжы не было такіх пропускаў з статусам міжнароднага, і гэта парадзіла праблемы з транзітам праз Беларусь украінцаў, грамадзянаў ЕС у Россию. І, зразумела, Беларусь падняла пытанне пра тое, каб дамовіцца і вырашыць у прававым рэчышчы гэтую лазейку. Але чаму для Беларусі гэта было важна? Мы што, ад гэтага нешта губляем, ці там імідж, грошы? Вот што такое? Губляем і імідж, і грошы. Ну, калі, скажам, нават не простыя замежнікі, а супрацоўнікі дыпламатычных установаў, ехаўшы праз Беларусь у Россию, сутыкаліся з праблемай непропуску, то гэта, вядома, адбіваецца на іміджы. І, вядома ж, Беларусь хоча таксама і мець грашовыя выгоды ад большага транзіту праз сваю тэрыторыю. Таму і тое, і другое, і менавіта таму Беларусь даволі хутка рухалася з гэтым пагадненнем. Атрымліваецца, што 2 гады таму вот Беларусь узняла гэтае пытанне. Пачаліся гэтыя перамовы. Чаму 2 гады вот нешта там не стыкоўвалася? Здаецца, пытанне простае. Мы ж саюзная дзяржава, плюс там яшчэ Еўразійскі саюз уваходзім. Узялі ды там вырашылі ўсё пытанне. Што ўпіралася, што 2 гады працавалі над ім? Направду, 2 гады гэта даволі хутка, я б сказаў, для падобных пагадненняў, бо такія міжнародныя пагадненні нават і паміж дзяржавамі, якія маюць цесныя адносіны, гэта не хуткі працэс, бо трэба узгадняць з шэрагам ведомстваў, міністэрства унутраных спраў, замежных спраў, памежныя органы, і таму гэта проста мусіць прайсці шэраг кансультацый, і непазбежна гэта займае як мінімум год. Таму я б сказаў, што гэта яшчэ даволі хуткі тэрмін для падобных пагадненняў. А можна такое вот правакацыйнае пытанне? Можа, хутчэй атрымалася б узяць ды назад вярнуць мяжу з Расіі і паставіць там прапускныя пункты, ды і ўсё? Не, дык гэта ўжо, па-першае, супярэчыць заканадаўству ў рамках Еўразійскага эканамічнага саюзу. Гэта нашмат ускладніла б перамяшчэнне грамадзян уласна Беларусі і Расіі. Гэта б вывела праблему на яшчэ большы ўзровень, бо зараз, в прынцыпе, эта праблема
перамяшчэння беларусам у Расію і расейцам у Беларусь няма. Праблема, якая паўстала, гэта перамяшчэнне замежнікаў з Беларусі в Расію і назад. Таму менавіта вось яна вырашалася гэтым пагадненнем. Вядома, што адкаціць назад і гэтыя умовы зрабіць яшчэ больш жорсткімі для ўсіх, гэта не вырашэнне пытання, а толькі эскалацыя. Ну, давай вот как бы простыми словами патлумачым. Ситуация выглядае наступным чынам. Вот ну-ка, як калі вачыма замежніка глядзець, які там асабліва не ўнікае ва ўсе падрабязнасці ўзаемаадносінаў Беларусі і Расіі. Ён ведае, што Беларусь і Расія гэта фактычна ну, саюзная дзяржава, а ў яго разуменні можа быць ввогуле там адна дзяржава, там ці там дзе няма ні межаў, нічога. Беларусь уводзіць безвізавы рэжым. Спачатку там на 15 дзён, там на колькі яшчэ там, і замежнік думае сабе: о, прылячу-ка я у Беларусь, там на месцы ў аэрапорце пастаўлю сабе беларускую візу, патусуюся ў Мінску, з'езджу там у які-небудзь Полацак, а потым матнуся куды-небудзь у Пітер. І тут. Вот такая вот ерунда атрымліваецца. Ну, то есть, а ці даводзілі нейкім чынам інфармацыю да замежнікаў, што вот такая сітуацыя можа здарыцца і вас там могуць завярнуць, і ці ўвогуле непрыемнасці быць на мяжы? Што да безвізу, які Беларусь вела, то в прынцыпе так, гэта даводзіцца на там афіцыйных сайтах, дзе гэта паведамлялася, ў судах пісалася пра тое, што замежнік не можа далей ляцець нейкія расійскія аэрапорты. Але вось калі паўстала праблема з транзітам, скажем, тых самых украінцаў праз Беларусь, ці былі нейкія выпадкі, калі супрацоўнікі польскіх дыпламатычных установаў мелі складанасці з пераездам у Расію праз Беларусь. Вось менавіта тады было вельмі мала камунікацыі пра гэта. В прынцыпе, прычына ў тым, што Расія даволі рэзка пачала спасылацца на нябытнасць прававых нормаў, якія рэгулююць замежнікам перамяшчэння з Беларусі ў Расію, але і з беларускага боку была даволі слабая камунікацыя для замежнікаў гэта паведаміць. Атрымліваецца так, што вот ездзілі спакойна замежнікі, і раптам Россия узгадала, что ёсць же ж у нас там вот такое вот такие нормы. А вот чаму яна так рэзка ўзгадала это? Дзве прычыны. Першая, гэта з расійска-украінскага канфлікта Расія хацела лепей кантраляваць уезд украінцаў на сваю тэрыторыю, у тым ліку праз Беларусь. Другая прычына, гэта правядзенне першынства па футболе. Россия хотела у большай ступені кантраляваць все свае вонкавыя межы, у тым ліку з Беларусю. Таму вось гэта абумовіла тое, што Расія раптам фактычна запатрабавала асобнага нейкага дамоўнага правовога рэжыма на гэты конт. Ну, зараз да самай цікавай часткі гэтай ўсёй сітуацыі. Як на пачатку я ўжо сказаў, Сергей Лавров, міністр замежных спраў Расіі, анансаваў фінальную дату, калі будзе падпісаныя ўсё там дакументы, ратыфікаваныя там і ўсё гэтак далей. 13 снежня. І вось 13 снежня раптам адбываецца там усе сустрэчы на пэўных узроўнях, і Сергей Румас, прэм'ер-міністр Беларусі, заяўляе, што праект дакумента гэтага дамовы не паспеў прайсці ўсе ўнутрыдзяржаўныя працэдуры, ну, у Беларусі. Чаму? Вот Беларусь ініцыявала гэты працэс увесь, прыспешвала расійскі бок пастаянна, каб хутчэй это ўсё зрушыць з места. І раптам вот, а мы не паспелі. Гэта прынцыповы дэмарш Беларусі на заяву Медведева, зробленую той самы дзень, і на фактычную адмову перамаўляцца пра кампенсацыю у нафтавай сферы. Адзін, што Беларусь магла зрабіць у той дзень, як паказаць свой характар, гэта заявіць пра тое, што не гатова падпісаць гэтае пагадненне. Хаця на добры лад яно больш адпавядае беларускім інтарэсам, але вось вырашылі зрабіць такі паказальны крок.
Дарэчы, уся гэтая сітуацыя з вырашэннем пытання з выплатай кампенсацыі за падатковы нафтавы манёвр, яна і падвісла. Дарэчы, я учора меў размову з віцэ-прэм'ерам Беларусі Ігорам Ляшенко, дзе я яго спытаўся, ўсё ж такі, якія перспектывы вырашэння гэтага пытання. Калі ласка, паслухаем зараз такі невялічкі адказ. Мы должны добиться того, чтобы были договоренности Евразийского экономического союза. Если какая-то из сторон, российская сторона, не будет их исполнять, послушаем их предложения, какие компенсирующие они предложат. Будет все решаться в процессе этих предновогодних праздников. А коли никаких пропанов не будут, скажут, ничего компенсовать не будем. Махчимы такие варианты? Президент абсолютно четко сказал, паники не будет, будем жить в тех условиях, которые есть. Поэтому наше дело, промышленного блока, я имею в виду, работа над затратами и работа над, так сказать, теми уже фактически складывающимися условия, которые есть. Как в народе говорят, все, что нас не убивает, делает нас сильнее. Попробуем из этого тоже пользу извлечь за счет в основном поиска собственных ресурсов. Слава Богу, их достаточно. Но тему поиска компенсации мы не оставим. Ну вось, віцэ-прэм'ер кажа, што не пакінуць тэму, але в яго адказе я таксама чую такую перасцярогу, што могуць і не дамовіцца. А калі не дамовяцца, то мы што, будзем працягваць дэмарш па гэтым візавым пытанні? Я не думаю, бо, паўтаруся, гэта пагадненне болей патрэбнае Беларусі, бо Беларусь хацела б і працягнуць больш турыстаў, якія уязджаюць у Расію, маглі б заехаць у Беларусь, пагатоў на еўрапейскія гульні ў наступным годзе. Хацелася б забяспечыць прасцейшы рэжым уезду, у тым ліку замежнікам, якія маюць расійскую візу, едуць праз Расію. Таму я думаю, што нават калі гэтае пытанне пра кампенсацыю падвісне на невызначаны тэрмін, то да падпісання гэтага пагаднення пра прызнанне візаў вернуцца ў бліжэйшы месяц. Бліжэйшы месяц, але да прыкладу не выключаем такой сітуацыі, што цягам, скажем, паўгода сітуацыя не вырашаецца, а ў нас тут еўрапейскія гульні. І што? Калі не вырашыцца гэтая сітуацыя ў бліжэйшыя нават 3 месяцы, то фактычна гэтае пагадненне не будзе працаваць на еўрапейскіх гульнях, бо трэба разумець, што само падпісанне гэта адно, пасля яшчэ МЗС Беларусі паведамляе Расіі пра завяршэнне ўсіх працэдураў і так далей. І нават пасля гэтага пагаднення ўводзіцца ў сілу, здаецца, праз 30 дзён звычайна. Таму гэта фактычна, каб яно запусцілася пад еўрапейскія гульні, трэба яго падпісваць у першым квартале. І ў пагадненні самім у чарновай версіі гаворыцца, што калі яно запусціцца ўласна 20 траўня, то тады яно будзе дзеяць падчас еўрапейскіх гульняў. Але нават калі гэта не адбудзецца, то ў прынцыпе ёсць пагадненне мінулага года, якое Беларусь і Расія заключалі пад чэмпіянат свету па футболе. Як вы памятаеце, тады замежнікі маглі на чэмпіянат расійскі ехаць праз Беларусь, так, былі гэта спрошчаны рэжым. І ён гэтаксама тычыцца тое самае пагадненне еўрапейскіх гульняў. Адзіна што, праблема ў тым, што тое пагадненне, яно вузейшае, яно не тычыцца пералёту, і колькасць пунктаў пропуску праз аўтамабільныя і чыгункавыя нашмат меншая, чым у гэтым пагадненні, якое пагэтуль не падпісалі. Таму Беларусі вельмі важна, каб яго падпісалі прынамсі ў першым квартале, яно запусцілася до 20 траўня, каб яно ў поўнай меры дзейнічала падчас еўрапейскіх гульняў. Такім чынам, такі дэмарш зрабілі, але, разумеючы сітуацыю, адкруцяць назад і скажуць, а мы тэрмінова ўсё тут узгаднілі. Ну, яны ж на добры лад не сказалі, што мы не гатовыя падпісваць. Наадварот, ужо пасля гэтага, падчас сустрэчы з расійскімі журналістамі, Лукашенко сказаў, што ўсё, маўляў, з пагадненнем добрае, толькі я там яшчэ фінальна не паглядзеў. Дзякуй вялікі. Мы перарвемся на невялічкую паузу. 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё. Сумесны стрым Еўрарадыё є прамовы. У мяне ў гасцях Андрэй Елісееў. Размаўляем пра візавыя непаразуменні. У другой частцы гаворым пра візавыя пагадненні з ЕС. Чаму не таннее Шэнген для Беларусы?
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Учора на шахце ў чэшскім горадзе Карвін загінула 13 гарнякоў, 12 палякаў і 1 чэх. Яшчэ 3 параненых у шпіталі, стан аднаго крытычны. Ратаўнічыя працы марудзяцца, бо пажар у шахце. Усё яшчэ працягваецца. На месца здарэння прыехалі прэм'еры дзвюх краінаў. Прычынай катастрофы выбух метану на глыбіні 880 метраў. Ён разбурыў некаторыя канструкцыі шахты. У суседняй Польшчы аб'яўленая жалоба. Целы пакуль не паднятыя на паверхню. Магчыма, гэта удасца толькі пасля Новага года. У картатэцы агентаў латвійскага КДБ знайшліся дзесяткі беларусаў і ураджэнцаў Беларусі. Еўрарадыё даследуе гэтыя карткі. Гэтак мы знайшлі картку агента Альфа, які здаў смершу беларускага генерала Кастуся Язавітага, якога саветы расстралялі ў 1946 годзе. Здрадніка агента латвійскага КДБ завуць Браніслаў Юрэвіч. Ён 1913 года нараджэння, завербаваны ў жніўні 44-га. У пачатку 54-га выключаны з ліку савецкай агентуры ў сувязі з далейшай непрыгоднасцю. У суботу цягам дня ў Беларусі чакаецца ад -5 да +5. У Брэскай вобласці снег з дажджом, па ўсёй краіне проста снег і мокры снег. Месцамі ападкі вельмі моцныя з наліпаннем на дарожным палатне. Пры гэтым хуткасць ветру будзе дасягаць 15 метраў на секунду. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з маім госцем, палітолагам Андрыем Елисеевым, працягваем абмяркоўваць адмову, ну, ці, скажем так, нейкае часовае перапыненне перамоў з Расіяй ці падпісання з Расіяй дамовы, пагаднення аб узаемным прызнанні візаў. Андрей, мне цікавы яшчэ такі адзін момант. Ёсць кожнае, здаецца, ёсць пагадненне, ўсё з ім зразумела, ўсё празрыста, але гэта чалавеку недасведчанаму ўсё так зразумела. А насамрэч дасведчаныя людзі заўсёды знойдуць нейкія падводныя камяні, фактычна ў любым пагадненні. І тут ёсць такія перасцярогі, што ці падпісваючы такое пагадненне аб узаемным прызнанні візаў з Расіяй, мы нейкім чынам яшчэ больш уцягваемся ў працэс інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы, мы аддаем нейкія там свае функцыі, паўнамоцтвы ці яшчэ што. Ёсць што-небудзь такое ў гэтым пагадненні? Вось глядзіце, краіны еўрапейскія, якія маюць шенгенскае пагадненне, яны паміж сабой узгаднілі ўвогуле ўсю візавую палітыку. Што гэта значыць? Яны па кожнай замежнай краіне вызначылі, яе грамадзяне маюць візавы рэжым, ці маюць безвізавыя, ці маюць паслабленне, спрашчэнне візавага рэжыма і так далей. Скажам, што грамадзяне Венесуэлы могуць безвізава в'язджаць на 90 дзён, а беларусы не маюць, а украінцы маюць, а расейцы могуць выязджаць з візай спрошчана. Беларусь з Расіяй гэта не зрабілі. Мы ніяк не ўзгаднілі гэтыя спісы замежных краінаў, грамадзяне якіх краінаў маюць візавы рэжым, якія не. То бок у нас розныя гэтыя спісы. Скажам, Беларусь мае безвізавы рэжым з Грузіяй, Расія не. Расія мае безвізавы рэжым з Уругваем, Беларусь не. Гэта ўсё засталося, і ў гэтым рэчышчы Беларусь сваю палітыку з Расіяй ніяк не ўзгадняе. Так?
Ну і Расія з Беларусю таксама. Расія з Беларусі таксама. І беларускія консульствы, як і раней, працягваюць выдаваць візы беларускія. Гэта не нейкая гаворка, не вядзецца нейкую супольную візу, гэта не саюзны Шенген, так як часам гаворыцца. Гэта менавіта пагадненне пра прызнанне беларускіх візаў Расіі і расійскіх Беларусю. Гэта так. А што у якіх сферах Беларусь нешта перадае, тут можна казаць пра пэўную інтэграцыю в інфармацыйнай сферы, бо у рамках гэтага пагаднення Беларусь і Расія мусяць абменьвацца інфармацыяй пра выдаваныя візы і віды на жыхарства замежным грамадзянам. То бок, як толькі мяняюцца там нейкі візавы рэжым, ці там, значыць, Беларусь выдае візу там грамадзяніну нейкай там азіяцкай краіны, так, па пэўных працэдурах гэтыя ўсе базы перадаюцца, ідзе абмен інфармацыяй. І такім чынам Расія зараз будзе мець аператыўную інфармацыю пра тое, там, якія замежнікі маюць від на жыхарства Беларусі, гэтаксама Беларусь будзе мець такую інфармацыю расійскую. Вось у гэтым рэчышчы адбываецца пэўная інтэграцыя, прынамсі абмен інфармацыйны ў большай ступені, чым ён быў раней. Такім чынам атрымліваецца, што, ну вот, напрыклад, як ты сказаў, у нас з Грузіяй няма візавага рэжыму. Грузін, грамадзянін Грузіі, скажем так, прылятае ў Мінск спакойна, без візы, а потым хоча паехаць у Расію. Што яму трэба зрабіць? Яму трэба мець расійскую візу, каб паехаць праз узгодненыя пункты пропуска. Сітуацыя такая, што гэтае пагадненне, яно мае нейкія падводныя камяні, бо, скажем, калі Беларусь выдае візу замежніку, які мае візавы рэжым з Расіі, так, вось, напрыклад, там возьмем нейкую краіну, ну, напрыклад, Алжир, так, які мае візавы рэжым з Беларусю і з Расіі. Калі алжырцу Беларусь выдае візу, ён можа паехаць у рамках гэтага пагаднення ў Расію, так, праз узгодненыя пункты пропуска. Але калі прылятае ў Беларусь грамадзянін Грузіі, які мае безвізавы рэжым, то ён не можа паехаць без візы ў Расію. Тут таму трэба... А дзе яму тую візу ўзяць? Наколькі я ведаю, у Грузіі ён расійскую візу не можа адкрыць. Я не могу зараз сказаць, ці можа ён адчыніць расійскую візу ў Грузіі, ці расійскі кансулят. Там жа, здаецца, перапыненыя дыпламатычныя адносіны паміж Грузіяй і Расіяй. Напэўна, могуць грамадзяне Грузіі атрымліваць візу, значыць, праз расійскія консульствы у, там, скажем, у Арменіі. Я не ведаю, якім чынам, але калі... Галоўнае, што трэба ведаць, што калі грамадзяне маюць безвізавы рэжым пэўных краінаў з Беларусю, так, і візавы з Расіі, то ім трэба мець расійскую візу, каб уехаць у рамках гэтага пагаднення. І вось гэтую рэч трэба будзе даносіць да замежнікаў, бо я так мяркую, што будуць розныя непаразуменні, і частка замежнікаў будзе меркаваць, што маючы безвіз з Беларусю, яны змогуць і без візы патрапіць у Расію, што не абавязкова так. Ну і тэхнічны такі момант. Прапускныя пункты ўжо атрымліваюцца тады міжнародныя, ці як яны тады будуць на мяжы Беларусі і Расіі. Дзе яны будуць і хто іх будзе ставіць? Гэта ўжо узгоднена? То есть будуць такія, ну вот як, скажем, на мяжы з Польшай ці Літвой у нас тут ты праходзіш беларускую там і памежнікаў, і мытнікаў, там літоўскіх, а тут як будзе? Паводле пагаднення чыгункавыя пераезды на добры лад усе ўваходзяць і праз іх можна перасоўвацца, а калі браць аўтамабільныя трасы, то толькі 6 пунктаў. Гэта значыць, што, ну, на добры лад, значыць, на гэтых дарогах будуць устаноўленыя нейкія пункты, і машыны, транспарт, які будзе прыязджаць, там будзе адбывацца праверка дакументаў. Калі, значыць, скажем, расійскія памежнікі будуць рабіць толькі там хуткую зверку з пашпарта беларуса, так, то з замежнікаў, з грамадзянаў трэціх краін
краінаў хіба будуць сканаваць дакументы, уносіць у адмысловую базу. То бок гэта значыць, што будуць такія пункты абсталяваныя памежнага кантролю. Але хто на гэтых пунктах будзе стаяць? Расійскія памежнікі ці беларускія? Беларускіх памежнікаў на той расійскай мяжы, вот як казаў старшыня памежнага камітэта Беларусі, няма, але на добры лад, калі Беларусь хоча кантраляваць цяпер транзіт у рамках гэтага пагаднення, то Беларусь таксама мусіць мець памежнікаў на гэтых беларуска-расійскіх пераходах. Таму я думаю, што гэта проста справа часу. Калі гэта пагадненне ўвойдзе ў сілу, то мы пабачым, як будзе на практыцы адбывацца. Ну, то есть ўжо вяртаюцца памежнікі, вернуцца і як расійскія, так і беларускія, а там ужо да сапраўднай мяжы недалёка. Андрэй, яшчэ одно візавае пытанне, але на гэты раз з другога боку, з Еўрасаюзам. Ужо не 2 гады, а больш за 4 гады вядуцца перамовы аб аблягчэнні візавага рэжыма. Каб, прасцей кажучы, каб Шенген каштаваў не 60 еўра, як сёння, а там 30-35 еўра. І зноў нейкая праблема. У чым яна? Хто тут вінаваты? Самае апошняе, па чым яшчэ не дамовіліся, гэта Польшча са свайго боку высунула ўмову пра тое, каб Беларусь дазволіла павялічыць штат консульскіх польскіх супрацоўнікаў. Тое, што Беларусь вельмі неахвотна робіць шмат гадоў, і на што Польшча ўжо раней звяртала ўвагу. Такім чынам Польшча проста спрабуе вырашыць гэтае пытанне зараз у рамках вось гэтых перамоваў ЕС-Беларусь. То бок адзіна, што засталося, гэта апошняе, каб Беларусь дала дазвол Польшчы акрэдытаваць большую колькасць консульскіх супрацоўнікаў. Што за гэтым ўсё ж такі стаіць? Сапраўды Польшчы патрэбныя гэтыя лішнія консульскія супрацоўнікі, і пра якую там лічбу размова ідзе, там 2-3 чалавекі, 10 чалавек. Без іх ніяк, што Польшча застопарыла сваім рашэннем гэты працэс, бо мы, як мы ведаем, кансэнсусам такія пытанні вырашаюцца ў Еўрасаюзе. Ці ў чым прычына? Колькі, пра якую лічбу консульскага штата ідзе гаворка, не ведаю, складана сказаць. Напэўна, гэта можа гаворыцца пра 5-10 чалавек. Але на добры лад такая праблема ёсць, бо Польшча выдае 2/3 колькасці ўсіх шенгенскіх візаў, выдаваных у Беларусі, і польскія консулы працуюць на мяжы мажлівасцяў. То бок штогод выдаючы каля 400 000 візаў. Вядома, Польшча такім чынам хацела б стварыць болей камфортныя ўмовы працы для сваіх консульскіх супрацоўнікаў і выдаваць большую колькасць візаў, бо на яе ёсць запыт ад беларускіх грамадзянаў. Можна казаць, вядома, што Польшча такім чынам застопрыла, але на добры лад Польшча рацыянальна хоча вырашыць гэтую праблему, бо калі Беларусь колькі гадоў зачыняе на яе вочы, а зараз з'явіўся такі шанец праз гэтае спрашчэнне візавага рэжыму вырашыць, то гэта даволі зразумела. Я спадзяюся, што самым хуткім часе гэта вырашыцца, бо ўсе астатнія праблемы па пагадненні і па спрошчаным рэжыме, і па рэадмісіі, якой ідзе ў звязцы, ўжо вырашаны. На мінулым тыдні я быў на брыфінгу кіраўніка прэс-службы нашага беларуска міністэрства замежных спраў спадара Анатолія Глаза, і ён тлумачыць, дакладней, кажа так: калі будзе падпісанае гэтае пагадненне з ЕС, то там не толькі змяншаецца кошт візы, там і яшчэ ўстанаўліваецца, што больш даваць шматгадовых віз. І ён кажа, так, маўляў, калі будзе давацца больш шматгадовых віз, то людзі будуць радзей звяртацца ў консульства па візу. Адпаведна, калі там не трэба кожны год мяняць эту візу, а то і паўгады, там, в залежнасці на які тэрмін далі, то, адпаведна, і не трэба дадатковыя консульскія супрацоўнікі.
Маўляў, давайте подписывайте пагадненне і зменшыцца нагрузка на ваших консулаў. Сапраўды гэта пагадненне будзе даваць такую мажлівасць, будуць большая колькасць катэгорый заяўнікоў мець права на візы з доўгім тэрмінам дзеяння, шматразовыя, і гэта з аднаго боку добры аргумент, але ёсць добры контраргумент. Польшча і так ёсць лідарам сярод усіх консульстваў ЕС, якія выдаюць найбольшую колькасць шматразовых візаў. То бок Польшча і так, большасць візаў, якія выдае Польшча, гэта і так шматразовыя візы з тэрмінам дзеяння як мінімум паўгады, то год і болей. І ў гэтым плане гэтае пагадненне, яно мусіць разняволіць хутчэй консульствы іншых краінаў ЕС, каб яны больш давалі долю візаў доўгатэрміновых шматразовых, а Польшча якраз такі вельмі ліберальная ўжо ў гэтых адносінах. То бок па Польшчы акурат і няма такой праблемы, што польскія консульствы, маўляў, выдаюць вялікую колькасць аднаразовых візаў з малым тэрмінам дзеяння. Таму гэты аргумент не вельмі стасоўны менавіта да вось гэтай польскай праблемы. То бок Польшча такім чынам выдавала б яшчэ большую колькасць шматразовых візаў, а гэтая доля шматразовых ужо б хіба не на так і вялікую лічбу павялічылася, бо яна і так зараз вельмі высокая для Польшчы. Ну, быў у нас Дзяніс Мільянцоў, палітолог, таксама у эфіры, і на гэты конт ён выказаў такую ідэю, што насамрэч Беларусь просто баіцца, што гэтыя консулы дадатковыя прыедуць сюды не для таго, каб лішнія візы выдаваць беларусам, а для таго, каб выдаваць ім яшчэ больш карт паляка. Наколькі вот гэта вот сапраўды вот ёсць падставы беларускаму боку асцерагацца менавіта гэтага? Могуць быць такія перасцярогі, бо так, консулы яшчэ ж адначасова працуюць з заяўкамі, звязанымі з картай паляка. З іншага боку, дзеля таго, што Польшча увяла змены ў закон пра карту паляка год таму, якія зараз не дазваляюць беларусам, што маюць продкаў, якія мелі польскае грамадзянства, але не мелі пацвярджэння польскай этнічнасці, так, яны не могуць аплікавацца больш на карту паляка. І, в прынцыпе, колькасць заяўнікоў беларусаў на карту паляка ўжо паменшылася ў сувязі з гэтым. Таму гэта перасцярога хіба што ёсць, але на добры лад яна што можа зрабіць? Яна толькі не павелічэнне колькасці консулаў, так, яно можа крыху зменшыць гэты працэс, так, выдавання картаў паляка, але ж яно на добры лад яго ніяк не заблакуе. Таму хутчэй наадварот, ёсць іншая перасцярога, што шмат людзей у Беларусі аплікаваліся на карту паляка не таму, што яны мелі мэту працаваць у Польшчы, там, вучыцца, не таму, што яны маюць нейкую духовную повязь з Польшай, а таму, што ім было складана атрымаць шенгенскую візу. Калі чалавек мусіць шмат часу, грошай і нерваў траціць на то, каб атрымаць шенгенскую візу, там кожнае паўгода, год, то шмат людзей проста інвеставалі свой час у тое, каб атрымаць карту паляка, займець нацыянальную візу польскую на 5 гадоў і такім чынам вырашыць гэту візавую праблему. Таму можна паглядзець з іншага гледзяча, што абмяжоўваючы і, значыць, колькасць консулаў і не робячы гэтай візавую працэдуру прасцейшымі, наадварот, такім чынам пэўную частку людзей правакуюць на атрыманне карты паляка. Андрэй, мала часу, апошняе коротка. Перспектывы. Вядома, што на пачатку лета новы кодекс Еўросаюза візавы уступіць набудзе моц. І тады мы будзем плаціць не 60, а 85 еўра за візу. То есть вот перспектывы. Ці паспеем?
Я лічу, што нават калі гэтае пагадненне падпішуць, скажем, у першым квартале з Еўрасаюзам, так, то звычайна яно уваходзіць у сілу толькі праз паўгода пасля падпісання. То бок можа быць такая сітуацыя, пры которой нават калі падпішам вельмі скора, усё роўна некалькі месяцаў до ўступлення ў сілу Беларусі мусяць плаціць вось гэтую яшчэ большую суму. Таму трэба як мага хутчэй падпісаць гэтае Бегчы, пагадненне. атрымліваць візы, а гаспадару Владимиру Владимировичу Макею хутчэй падпісваць дамову. Дзякуй вялікі. Андрей Елисеев, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. А 16 гадзіне у нас у гасцях арганізатары і музыкі каляднага фэсту. Задавайце свае пытанні, яны прынеслі з сабой падаруначкі. Будзем разыгрываць. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.